Наталью Аладка. Коли ласка, Наталья. Наталья, я ведаю, што вы вельмі любіце творчасць Натальи Арсеньевой. І, напэўна, сёння нам што-нибудь прачытаеце, да? Так. Так. Ну што ж, итак, Наталья Аладка. Коли ласка. Наталья Арсеньева, перажитая. Заўсёды знаю я, куды ісці манюся. Хай часам пра жыццё і водгадкам прыду. Чаго ж стаяць, чакаць, аж сонце твар апусціць, і з тені на душу далоні пакладуць. Ужо ж і так, няўзнак, за пэцкамі палітры, нябёсцаў сцёрла ноч чырвоны цёплы тон і адкаціўся ў змрок хмурын мядзяных злітах за сонцам і за днём далёкім наўздагон. Ужо ж і так, зімовае змярканне паблытала ніты далёкіх пуцявін і адпаўзла стаўляць нам пасткі нечаканай, і няцяты шлях застаўся нам адзін. А трэба ісці далей, бо толькі тое наша, што нам само пад ногі не лягло, што ззяе нам здалёк, што нас вабіць, цягне, а перажытае хай ноч засыпле і мглой.